Если бы был ад, сначала я думала, что в принципе жизнь бесконечная в колонии могла бы сойти за ад, но сейчас я понимаю, что вот жизнь в Окрестино, если ад есть, то я бы назвала это адом. На Акрэсціна гэта страшна. Ты заязджаеш у чым ёсць, і няма магчымасці не памяняць бялізну, не памыць галаву, не элементарна пачысціць зубы. Калі гэта 10 сутак, это яшчэ можна перажыць. Калі гэта 60 сутак, як мужчыны по 100 сутак сядзяць. Бегом! Голову вниз! Вниз, голову! Сука, вниз! Я знаходзілася ў кабінеце аператыўніка ленінскага РУУС Менску Саковіча. У кабінет ворваліся людзі з відэакамерай і патрабавалі ад мяне так званага пакаяннага відэа. Они попытаются провести через судки, через какие-то уголовные дела большинство людей, которые против. Это мера запугивания. Гэта «Архіпелях Белах», новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вами Ганна Соус. У сямі частках мы пройдзем праз усе кругі пекла карнай сістэмы рэжыму Лукашэнкі. Затрымання, судкі, следства, хатнія арышты, хіміі, этапы, калоніі, турмы і жыццё пад наглядам па вызваленні. У гэтым нам дапамогуць былыя палітзняволеныя, былыя сілавікі, праваабаронцы, а таксама нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. У гэтай частцы мы правядзем праз першы і другі кругі пекла. Затрымання, гвалт у кабінетах ГУБАЗіКу і КДБ, катавальня Акрэсціна. Архіпелях Белах. Першы круг пекла. Затрыманне. Гвалт у кабінетах ГУБАЗіКу і КДБ. На пачатак лютага 2024 году праваабаронцы «Вясны» зафіксавалі каля 55 тысяч выпадкаў рэпрэсій з пачатку выбарчай кампаніі 2020 году. За гэты перыяд не менш за 4500 чалавек асудзілі паводле крымінальных справаў. Блізу 1500 чалавек з гэтага спісу палітычныя зняволеныя. Фактычная колькасць палітвязняў можа быць большай. Паводле ацэнак ПАРЭ, ад 200 до 500 тысяч беларусаў былі вымушаныя пакінуць краіну ў выніку палітычных рэпрэсій пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня 2020 году. На свабодзе пасля адбыцця тэрміну ці пасля ўцёкаў каля 1400 былых палітвязняў. Паводле колькасці палітвязняў на колькасць насельніцтва Беларусь цяпер апярэджвае Іран і Венесуэлу. Ты, блядь, молчать будешь или что? Отвечай, блядь, на четко поставленные вопросы. Спят там все на полу. Всегда в камере есть бездомный, скажем так, человек в не лучшем состоянии. Я зашла, сразу мне сказали, что вши. В итоге я ими заразилась очень сильно. Бельевые вши, обычные вши. В душ там не водят, то есть вот 30 суток я была без душа. Передач нет, что вообще очень... Там нет ни зубных щеток, то есть мы чистили зубы ватой, смоченной хлоргексидином. Так апісвае турму на Акрэсціна ў 2023 годзе былая палітзняволеная па справе студэнтаў Анастасія Булыбенка, якая прайшла КДБ, Валадарку, жаночую калонію ў Гомлі, а потым ізноў трапіла на Акрэсціна, дзе перажыла, як яна кажа, пекла. Да яе расповеду мы яшчэ вернемся, а спачатку пра атмасферу, у якой жыве большасць беларусаў пасля мірнай рэвалюцыі 2020 году. Трывожны чамаданчык, загадзя падрыхтаваныя даверанасці, распараджэнні родным на выпадак арышту — гэта рэальнасць, у якой штодня жывуць многія беларусы пасля мірнай рэвалюцыі 2020 году. Як журналістка Яніна Мельнікава, якая вельмі доўга не хацела пакідаць Беларусь, але мусіла з'ехаць летам 2023 году. На выпадак, калі затрымаюць, насамрэч гэта былі такія досыць для мяне звычайныя рэчы. То бок, ну, зразумела, што гэта там бялізна, гэта зубная паста, шчотка, мыла. Я разумела з аднаго боку, што я гэта збіраю, але яно можа не трапіць да мяне, бо я ведала, што ў большасці выпадкаў людзям проста не даюць магчымасць узяць гэта з сабой у камеру. А для мяне было вельмі важна, галоўнае, каб да мяне трапіла, гэта інсулін, безумоўна, таму што я дыябетык, і гэтыя лекі мне жыццёва патрэбныя. У сучаснай Беларусі за краты можа трапіць кожны і кожная ў любы момант. Падстава — стары фотаздымак з бел-чырвона-белым сцягам, неасцярожны каментар, 20 даляраў данату 3 гады таму на дапамогу пацярпеламу, подпіс за не Лукашэнку падчас выбарчай кампаніі, беларуская мова, выпадковае знаходжанне не ў той час і не ў тым месцы, данос, прыналежнасць да нейкай сацыяльнай групы. Прадстаўнік ініцыятывы былых сілавікоў «Белпол», былы супрацоўнік крымінальнага вышуку Уладзімір Жыгар кажа пра жаданне ўладаў пакараць, правесці праз месцы несвабоды кожнага, хто ўдзельнічаў у пратэстах. Посадить всех, наверное, они не смогут, потому что у них нету на это банально мест в тюрьмах и в лагерях, и найти всех невозможно. Это не 150, 200, там, 300 тысяч человек. Это как минимум более 2 миллионов людей. Ведь они идут постепенно от самых активных, волонтеров, активистов. Потом они уже доходят до просто людей, которые просто отдавали свой голос в рамках закона, в рамках имеющейся конституции. Они отдавали свой голос не за Лукашенко. Любое инакомыслие приравнивается к предательству. И они, конечно же, будут стараться по максимуму пересажать людей, в таком случае, да, провести их через ИВС. Это месть Лукашенко за то, что его отвергли в 2020 году. Сілавікі могуць прыйсці дадому, могуць забраць з працы, каб паралізаваць волю затрыманага, ад самага пачатку над ім чыняць гвалт. Пра сваё затрыманне расказвае былая палітзняволеная, былая валянтэрка тэлеграм-каналу «Водители 97%» Ганна Вішняк, якая адбыла тэрмін 2,5 гады ў гомельскай жаночай калоніі нумар 4. Пришли на задержание, 40 минут звонили в дверь, потом я с балкона увидела, что они несли какой-то агрегат достаточно большой, я подумала, что, наверное, будут выламывать, поэтому лучше открыть. Меня с ноги толкнули ногой в солнечное сплетение, я на несколько метров отлетаю, они, конечно же, быстро заходят, начинают собирать технику. Чаму сілавікам трэба адразу ўжываць гвалт у дачыненні да затрыманага? Прадстаўнік ініцыятывы былых сілавікоў «Белпол», былы супрацоўнік крымінальнага вышуку Уладзімір Жыгар кажа, што парадак ужывання фізічнай сілы дакладна апісаны ў заканадаўстве. Существует закон МВД, и там есть конкретные статьи о применении физической силы и спецсредств, и там четко указано, в каких случаях сотрудник правоохранительных органов имеет право на применение физической силы, спецсредств, оружия. И такая жестокость обусловлена только тем, что это политически мотивированные дела, и никакая жалоба человека не будет рассмотрена, потому что, когда посмотрят, по какой причине его задерживали, то все вопросы отпадают. Такова сейчас практика. Это вне закона, это ненормально. Потому что сам сотрудник, он же по большому счету, многие из них, во всяком случае, это люди, скажем, с такой поломанной психикой. Они не очень понимают происходящие процессы вне стен того или иного РОВД. Цель этого — запугать человека, сломить его волю, показать, кто здесь главный. То, попадая в руки к ним, ни на какой закон, ни на какое право ты уже все не имеешь вообще ничего. Это все лишнее. Это все остается там. За дверями этой машины, автозака, там, микроавтобуса. Ты, попадая к ним, человек уже безвольный, бесправный, и с тобой могут делать все, что угодно. Ганну Вішняк пасля жорсткага затрымання павезлі на допыт ва ўпраўленне губазіку. Гэта галоўнае ўпраўленне барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй, па-расейску ГУБОПИК. Приехали в ГУБОПИК, там Бедункевич, допрос длился целый день. Допрашивал Бедункевич, допрашивал Белановский и допрашивал Воробей. Вот эти вот трое людей очень. Самые жестокие допросы были от них, потому что они морально давили, издевались всячески, могли поставить стул сверху, сесть на него и спрашивать, нравится ли, чтобы я назвала какие-то имена, еще что-то. А у меня от испуга, я бы даже если бы хотела назвать какие-то имена и была бы не против, но я физически этого делать не могла от испуга. Як лепей сябе паводзіць пры затрыманні, каб не выклікаць дадатковых катаванняў, каб не быць пакалечаным, не агаварыць сябе і іншых? Парада праваабаронцы «Вясны» Наталлі Сацункевіч. Тут няма аднаго адказу. Сітуацыя мяняецца. І тое, што праваабаронцы маглі раіць у 19-м годзе, не спрацавала ў 20-м. Тое, што раілі ў 20-м, не працуе зараз у 23-м годзе. Фактычна кожны чалавек абірае сам для сябе, што для яго найбольш важна. Ці захаваць маральнае і фізічнае здароўе, да, бо зараз ёсць рэальныя пагрозы, ці захаваць свае прынцыпы. Ці мець нейкі баланс паміж тым, як захаваць здароўе, пазбегнуць катавання, збіцця і адстойваць сваю прынцыповую пазіцыю. Патрабаваць афармлення ўсіх працэсуальных дакументаў, напрыклад. Вельмі залежыць ад таго, хто затрымліваў чалавека і дзе праводзіцца допыт. Да? Бо мы ведаем дакладна, што калі затрымлівае ГУБАЗіК, то звычайна ставяцца вельмі жорстка, адразу забіваюць чалавека. А калі выклікаюць у КДБ ці ДФР, то там менш жорсткае абыходжанне. Ну, часам зусім абыходзіцца без фізічнага гвалту. Вельмі добра дапамагае сфокусавацца на дыханні, дыхаць і думаць, што адбываецца, спрабаваць трошкі аналізаваць. Таксама раяць падзяляць сітуацыю на нейкія кавалкі. Не проста ўсё дрэнна і больш нічога добрага не будзе, але паглядзець, што дрэнна. Так, мяне затрымалі. Далей, дзе я знаходжуся, што ад мяне хочуць, што мне кажуць. Усё ж не ўсе затрыманні скончваюцца крымінальнымі справамі і не ўсе затрыманні скончваюцца збіццём. У кватэры затрыманых часта праводзяць ператрус без пратаколу. Вынікам можа быць не толькі разгром кватэры, але і скрадзеныя грошы і каштоўныя рэчы. Звычайна ніхто з пацярпелых на гэта не скардзіцца. Няма каму і куды. І вынік зразумелы. Былы супрацоўнік ГУБАЗіКу, прадстаўнік ініцыятывы былых сілавікоў «Байпол» Аляксандр Азараў кажа, што сілавікі ведаюць пра поўную беспакаранасць для іх пасля 2020 году. Если люди замечают, что у них пропадает имущество, то это говорит только о безнаказанности. Мы видим, что после 2020 года не был привлечен ни один сотрудник так называемых правоохранительной системы за свои злоупотребления, не говоря уже о преступлениях. То есть они поняли, что можно делать что угодно, пытать людей, забирать у них имущество, не составлять процессуальных документов, и им за это ничего не будет. Главное — выполнять роль такого карателя. В ГУБОПиКе вот кто больше всего проявил себя как слуга режима преданный? Это те люди, которые не могли выявить преступления, всегда были на последних ролях, всегда наказывались, находились на взысканиях и над которым висела угроза увольнения за отсутствие результатов по работе. Вот 20 год дал им шанс. Они выбежали на улицу разом с Карпенковым и стали избивать людей, показывая свою преданность режиму. И после этого сразу полетели им награды, должности, звания, вот, и они стали уважаемыми людьми. Вот и такие люди сейчас там руководят организацией. Згаданы Аляксандрам Азаравым Мікалай Карпянкоў з 2014 па 2020 год кіраваў ГУБАЗіКам, галоўным упраўленнем барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. З лістапада 2020 году Карпянкоў — намеснік міністра ўнутраных справаў Беларусі, камандуючы ўнутранымі войскамі. У 2021 годзе атрымаў званне генерал-майора. З чэрвеня 2021 унесены ў санкцыйныя спісы Еўразвязу, ЗША, шэрагу іншых краінаў. Людзі, якія прайшлі праз допыты ў ГУБАЗіКу, згадваюць не толькі гвалт, але і тое, як выглядаюць самі кабінеты. Працягвае апавядаць прадстаўнік «Байпол» Аляксандр Азараў. Я, конечно, не был в кабинетах ГУБОПиКа с 2020 года, я уволился в 19 оттуда, но по рассказам очевидцев, кабинеты обычные, как кабинеты во всех РОВД, милиции, в других структурах, но они отличаются тем, что там они все завешены плакатами Путина, российскими флагами, буквами Z, символикой вот российской оккупации. Затрыманага прымушаюць запісваць так званае прызнанне на відэокамеру. Як гэта адбываецца, расказвае былая палітзняволеная, цяпер прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльных пытаннях Вольга Гарбунова. Першы раз, калі яны прапанавалі запісаць мяне на камеру, гэта было на Рэвалюцыйнай 3 у ГУБАЗіКу ў дзень затрымання. Я адмовілася, яны смяяліся, пагражалі. Спрабавалі ўвесь час мяне запісаць, але я сказала, што я не ведаю, як яны будуць гэта выкарыстоўваць, таму я не буду нічога гаварыць. Тое відэа, што выйшла, гэта быў запіс, які знялі на Акрэсціна. А на наступны дзень ці праз дзень туды прыйшоў супрацоўнік, ён быў прэсавы сакратар ГУС Менгарвыканкаму. Я была тады вельмі напалоханая, ужо нічога не ела, амаль не піла, не ведала, хто ён, і спачатку не запытала, толькі потым я зразумела, што побач стаіць камера, і я ў яго запытала, хто ён такі. Сказаў, з прэс-службы. І тады я сказала, што ў мяне няма цяпер часу даваць інтэрв'ю, таму што я спрабую выжыць. І сышла. Але першыя мае словы, што ён запісаў, выйшлі потым на «Жоўтых слівах». Ён спачатку мяне запытаў, дзе я працую. Я сказала, што з'яўляюся супрацоўніцай шэлтару для жанчын грамадскага аб'яднання «Радзіслава». Потым запытаў, ці ўдзельнічала я ў масавых беспарадках. Я адказала, што не ўдзельнічала ў масавых беспарадках. Больш жорстка абыходзіліся з палітвязнем Мікалаем Дзядком у лістападзе 2020 году. Пры затрыманні яго моцна пабілі, у вочы распылілі пярцовы газ. Гвалтам прымусілі зняцца на камеру для роліку МУС. Пасля затрымання адвезлі ў губазік, дзе ён 4 гадзіны праляжаў тварам у падлогу. Як пазней расказаў Дзядок падчас суду, яго білі дубінкай, білі электрашокерам па пятках, пагражалі згвалтаваннем. Праваабаронцу Насту Лойку затрымалі ў кастрычніку 2022 году. Паводле інфармацыі Human Constanta, падчас арышту Насту двойчы адвозілі на гутаркі з супрацоўнікамі губазіку, дзе адзін раз яе ўдарылі электрашокерам. А 11 лістапада адзін з супрацоўнікаў цэнтра ізаляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна вывеў яе ва ўнутраны двор і пакінуў без вопраткі на 8 гадзінаў. Што робяць сілавікі з затрыманымі, працягвае апавядаць прадстаўнік Байпол Аляксандр Азараў. При задержании используются полностью экипированные сотрудники спецназа. В основном это СОБР 3214. Эти люди в экипировке, в шлемах, со щитами, в бронежилетах, с оружием врываются в квартиру человеку, ломают дверь, врываются к нему. Валят его на пол, одевают ему наручники, и вот человек находится в состоянии шока. И в этот момент как раз подключаются опера, которые заставляют дать в первую очередь это пароль к мобильному телефону, разблокировать телефон и посмотреть подписки, публикации, чаты и так далее. Человека также, кстати, могут задержать на рабочем месте, это также давление, чтобы все работники, его друзья, коллеги видели, что он в полусогнутом состоянии с наручниками за спиной ведется по коридору перед всеми, а вот его садят в машину, а если это квартира, то его как раз ведут перед соседями, выводят во двор, все смотрят, вот и человека валят на пол, садятся даже на него зачастую. Вот сотрудники вот этого так называемого спецназа могут по дороге его также обрабатывать, бить в том числе. Мы знаем случай Косинерова, известного анархиста, которому вот по дороге с момента задержания до доставки в ГУБОПиК сотрудники спецназа сломали челюсть. Вот. И такой же человек, обработанный, наполовину избитый, привозится в здание ГУБОПиКа, и ему предлагается сначала добровольно все рассказать. Вот если он уже сломился, подавлен психологически, то, боясь последствий еще более тяжких, чем были до этого, он соглашается и записывает любые тексты, какие ему дают. Цэнтральны офіс Галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі размяшчаецца ў былым доме віцэ-губернатара на Рэвалюцыйнай вуліцы, дом нумар 3. Пра дзейнасць гэтай сілавой структуры пасля 2020 году расказвае Аляксандр Азараў, які з 2008 па 2019 год працаваў у губазіку ва ўпраўленні супрацьдзеяння гандлю людзьмі. Вообще ГУБОПиК является главным карательным органом по политическим делам. И была идея Бедункевича создать на базе третьего управления ГУБОПиК центр по борьбе с экстремизмом на примере России. Но Лукашенко почему-то эту идею забраковал. Вот, но они планировали стать центром, а центр по борьбе с экстремизмом — это фактически новая силовая структура, параллельная МВД. Міхаіл Бедункевіч, пра якога згадваюць Аляксандр Азараў, а раней Ганна Вішняк, намеснік начальніка губазіку. Ягонае імя будзе фігураваць у наступнай частцы падкасту «Архіпелаг БЕЛАГ». Ці трэба зачытваць на камеру тое, што патрабуюць сілавікі? А калі ўсё ж зачытваць, то як і якія знакі можна падаць? Парада Наталі Сацункевіч з праваабарончага цэнтру «Вясна». Усё залежыць ад сітуацыі, у якім стане вы знаходзіцеся. Часта чалавеку важна проста паказацца, бо відэа найхутчэй будуць апублічаныя і вас могуць пабачыць родныя, што з вами ўсё ок, што вы хаця б жывы, што вы там затрыманы, а не зніклі. Часам бывае, падчас такога відэа людзі агучваюць абвінавачванні, якім ім прад'яўляюць, і тады там родныя, праваабаронцы, СМІ таксама могуць рабіць высновы. Часам можна пабачыць фізічны стан чалавека. Наколькі бадзёра ён сябе адчувае, ці раптам ёсць нейкія відавочныя прыкметы збіцця. Скажу, што трэба кожнаму самому ацэньваць, ці варта такое рабіць, записываць гэтыя відэа. Бываюць выпадкі, калі даволі ветліва прапаноўваюць запісаць відэа, бываюць выпадкі, калі ты просто не можаш адмовіцца. Калі ёсць рэсурсы адмовіцца і ты бачыш, што табе за гэта нічога дрэннага не будзе, то ок. Калі бачыш, што лепей запісаць відэа, то лепей запісаць і захаваць фізічнае, маральнае здароўе. Звычайнае меркаванне людзей, журналістаў, праваабаронцаў і грамадства пра тое, што кажуць на такіх відэа, у тым, каб не ўспрымаць сур'ёз, да, бо відавочна, што ўсе гэтыя відэа записываюцца пад прымусам. Беларуская нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч называе запісанае пад прымусам сілавікоў відэо вяртаннем да сталінскіх рэпрэсіўных практык. Власть хочет напугать и унизить, то есть сделать человека неспособным к сопротивлению, даже к мысли сопротивления. И как раз покаяние – это один из очень хороших способов. Во-первых, это зрительно, потому что то, что они там делают в тюрьмах, это не имеет такого видения, мы ничего не знаем об этом. Ходят какие-то слухи, замалчивают многих родственники просят ничего не говорить. И мы мало чего знаем. А вот покаяние – это такой способ, как бы иллюстрация к тому, что они хотят, к страху, скажем так, да, это вот иллюстрация к страху. Потому что вот они видят, что любого человека можно сломать. Мы видели достаточно уважаемых людей, которые имели такой вид, они не были равны сами себе, они вынуждены были. Честно говоря, никто из нас не был готов к тому, что произошло. Не был готов ни к революции, которую все-таки мы сделали, и потом не был готов к тому, как власть стала мстить. Вот к этому способу унижения, к этой, можно сказать, исторической травмы, которую, я думаю, народ не забудет очень долго, не одно десятилетие, поскольку я не могу припомнить, кроме сталинских времен, ничего подобного сейчас не происходит. Тут есть какие-то такие частные расправы, да, вот как Саакашвили, как там в России с Яшиным и другими. А тут, в общем-то, с тысячами людей. И я думаю, это очень хорошее такое наглядное пособие страха. То, что сейчас к чему привыкли, не читать, а картинку видеть. Вот эта картинка есть, нам показывает, вот что будет, что можно сделать с человеком. И я думаю, что это очень такой действенный способ. Я видела одного как бы человека, ну вот это покаяние. Лично у меня ничего, кроме сострадания, не было. Но в деревне, когда я была, то вот говорили: «Гляди, як страшно, як это». И вот они говорили там своим детям, внукам. Для массы людей это пугающее такое зрелище. Гэта «Архіпелаг Белаг», новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соусь. Мы раскажам, як пабудаваны архіпелаг Белаг знутры, на чым ён трымаецца, якія людзі там працуюць, на чый загад катуюць і даводзяць да смерці палітвязняў. У падкасці вы пачуеце парады былых палітвязняў, былых сілавікоў і праваабаронцаў, як прайсці архіпелаг Белаг з найменшымі стратамі для псіхічнага і фізычнага здароўя. Нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч бачыць наўпроставыя паралелі паміж архіпелягам ГУЛАГам расійскага пісьменніка і былога палітвязня Аляксандра Салжаніцына і архіпелягам Белагам, як мы назвалі яго ў падкасці. Конечно, это точное название вы нашли, это так сегодня и есть. Ну, пусть не такой размах, гигантский, страна же другая, мы же маленькая страна. Тут, в конце концов, мы все друг друга знаем, в конце концов, у нас нет ни Магадана, ни Колымы, когда можно куда-то далеко сослать людей и не видеть их. Тут они все будут как бы на глазах. Но сохранился дух, сохранились способы палачей, да, сохранились их психология, их понимание. И это все Сталин. Это все сталинское время. Мы никак не можем изжить это у себя, изжить у себя Сталина. Но и вообще человеческая природа оказывается непрочная. Беларусь — адзіная постсавецкая краіна, у якой захаваліся не толькі метады, але і сама назва КДБ, Камітэт дзяржаўнай бяспекі. Яго супрацоўнікі ў кастрычніку 2022 году затрымлівалі даследніцу лёсаў беларускіх вязняў ГУЛАГу і адну са стваральніц віртуальнага музею савецкіх рэпрэсій у Беларусі Валерыю Чарнаморцаву. Мне, дарэчы, затрымлівала ГБ, не ГУАЗік, КДБ, ну, все-таки там троху больш інтэлектуальныя, скажем так, люди, мне падаецца. Можа, і я бацькі, але прынамсі не ватнікі, ну, не настолькі адмарожаныя. Акрамя вось гэтага першага, што кладзіцеся мордай у падлогу і кайданкі зашпіліўшы, ў хуткім часе вось гэтая частка АМАП, яны сышлі, і ўжо там тады, ну, дастаткова мы з імі размаўлялі, в принципе, спакойна. Ну, яны найперш сталі шукаць экстрэмісцкія матэрыялы, раскладаць кніжкі рознага кшталту, знайшлі бел-чырвона-белы парасон, нейкія яшчэ рэчы. Безумоўна, вельмі складана, хаця я быццам бы і спрабавала нешта вывесці, але складана вывесці з кватэры ўсё, чым жыў 25 год. Вельмі, вельмі перажывала за тое, што вот я акурат перачытвала кнігу Васіля Быкова «Сцяна» с аўтографам, і яны яе вот таксама ўзялі сярод гэтых так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Калі цябе затрымалі супрацоўнікі КДБ, у большасці выпадкаў гэта азначае, што будзе заведзеная крымінальная справа. Калі затрымлівалі супрацоўнікі губазіку, ёсць імавернасць, што гэта будуць суткі, прынамсі на пачатку. У чым розніца, калі затрымліваюць губазікаўцы і кадэбісты? Чым розніца іхныя метады? Што гэта азначае для затрыманага? Як сябе больш бяспечна паводзіць з супрацоўнікамі розных ведомстваў? Тлумачыць былы сілавік Александр Азараў. Это большая разница. КГБ ни разу не показала, что они проводят, допустим, погромы тех же квартир при обыске. Мы не слышали случаев, чтобы КГБ применяла физическое насилие, избивала задержанных. Это в структуре Лукашенко белые воротнички. Это такие люди, которые могут угрожать, но без применения физического насилия заставлять людей под угрозами делать то, что им необходимо. Вот. Они больше хитрые и придумывают различные оперативные комбинации для достижения своих целей. А ГУБОПИК — это мясники, можно так сказать, которые засучивают руки по локоть в крови и работают. Звычайна на наступны дзень пасля затрымання суд прызначае адміністрацыйны арышт з фармулёўкамі за дробнае хуліганства ці за распаўсюд экстрэмісцкай інфармацыі. Паводле праваабаронцаў, у Менску вельмі часта ў судовых рашэннях пішуць прыблізна аднолькава. Прыйшоў да будынку РУУС, лаяўся брыдка, размахваў рукамі, правакаваў супрацоўнікаў сілавых структураў. А вось у рэгіёнах суды за дробнае хуліганства — адзінкавыя выпадкі. Найчасцейшы прысуд — 15 сутак, якія ператвараюцца ў 15 дзён катаванняў у нечалавечых умовах. Прадстаўнік ініцыятывы былых сілавікоў «Белпол» Владзімир Жыгар, які ў свой час працаваў у ізалятары часовага ўтрымання мазырскага РУУС, тлумачыць, чаму з 2020 году найстрашнейшыя умовы створаныя менавіта для сутачнікаў, а не ў СІЗА. Я некоторое время работал ИВС, и могу сказать, что в то время лицо, содержащееся в ИВС, никаким пыткам или каким-то жестким условиям не подвергалось. Человек приходил, ну, точнее как, его приводили в ИВС, ему давалось постельное белье, трехразовое питание, любая жалоба человека, ну, скажем так, достаточно внимательно рассматривалась. Но опять, это обычный человек, пускай там это может быть административный правонарушитель, либо это человек, находящийся под следствием по тому или иному уголовному делу. И другое дело, это когда мы говорим о людях, которые имеют отношение к политическим статьям. Их, скажем так, их жестко принимают, и остальное время, которое они находятся в ИВС, это тоже достаточно такое тяжелое время, и это делается абсолютно целенаправленно. Когда-то мы делали расследование по этому поводу и конкретно касались гомельского ИВС. И там конкретно сотрудники именно надзорного органа, который смотрит за тем, как исполняются законы, права и обязанности человека в изоляторах временного содержания, говорил о том, что политическим необходимо устроить максимально некомфортные условия. То есть это и перенаполнение в камерах. Представить до 2020 года, что в ИВС переполнение, это было кошмар, потому что так было невозможно. Если в ИВС были переполнения, то организовывался спецэтап, и людей вывозили максимально или в разные ИВС, либо в СИЗО. Но это все не касается, все правила, законы, нормы, установленные в ИВС, не касаются политических. Если решение суда сутки, то в ИВС для них должны быть созданы самые комфортные условия, только на 180 градусов повернутые. Ароматы, уборка хлорка и так далее. В рамках действующего законодательства, безусловно, но вместе с тем бомжи, кончи, чтобы они понимали, что сутки это не отдохнуть на двух матрасах и за акцию получить потом еще деньги. Такі загад што да ўмоваў для палітычных у 2020 годзе даваў Мікалай Максімович з Упраўлення ўнутраных справаў Менаблвыканкаму. Запіс тэлефоннай размовы здабылі кіберпартызаны. Умовы для палітычных у ізалятарах часовага ўтрымання, па-расейску гэтая абрэвіатура гучыць як ІВС, у 2023 годзе такія ж жорсткія і цяжкія, пра што сведчыць былы прэсавы сакратар Купалаўскага тэатру Мікалай Заяц, якога затрымалі ў сакавіку 2023 году. Для палітычных сёння, на жаль, ствараюцца спецыяльныя умовы ўтрымання. Яны вельмі няпростыя. Вось у нас няма душа, у нас няма прагулак ніякіх. Вось у нас перапоўненыя камеры былі. Вось і ў гэтых камерах, напрыклад, нельга было спаць нармальна, можна было спаць на падлозе, і гэта спецыяльныя камеры, дзе утрымліваліся вось акурат палітычныя, такія, як так сталася, што і я. На Акрэсціна я знаходзіўся каля месяца і нават, сумленна кажучы, я не думаў, што выпусцяць. Прадстаўнік аб'яднання былых сілавікоў «Белпол» Уладзімір Жыгар звольніўся з міліцыі ў чэрвені 2020 году і сам зведаў, што такое суткі для палітычных у Жодзіне, куды яго этапавалі з Ленінскага РУУС пасля затрымання ў Менску 11 жніўня. Я сидел в Жодино. Ну, тогда там все находились, в общем-то, в шоковом состоянии. Как задержанные, так и сотрудники. Да, было безумное перенаполнение в камере. У нас сидело на 10-местную камеру, если я не ошибаюсь, что-то около чуть больше 30 человек. И, ну, это, конечно, были такие достаточно тяжелые условия, потому что жарко, отсутствие еды. Мне было даже немножко интересно, потому что посмотреть на все уже другими глазами, посмотреть на все изнутри. Вниз туда, быстрее! Бегом, бегом, бегом! Бегом! Голову вниз, бегом туда! Бегом, блядь! Бегом! Голову вниз! Вниз, голову! Сука, вниз! Архіпелаг Белаг. Другі круг пекла. Катавальня Акрэсціна. Менскі цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў на першым завулку Акрэсціна 36 пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 году стаў вядомы на ўвесь свет як сімвал катаванняў мірных грамадзянаў, нязгодных з фальсіфікацыямі на выбарах. Комплекс складаецца з прымальніку-размеркавальніку для непаўналетніх, ізалятару часовага ўтрымання і цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў ГУУС Менгарвыканкаму. Окрестина в 2023 году выглядит так же, как в 2020, разве что там тебя не избивают. То есть для меня было абсолютным шоком, зайдя в камеру, увидеть, что это. Ну, а когда прошел суд, и после «Ночи в обезьяннике» я отчасти уже, к сожалению, так как наученная, у меня была эта мысль, что зайти уже в камеру, присесть, прилечь, как-то выдохнуть. И я захожу в камеру, и там две кровати, без матрасов, без подушек и 8 человек. Пеклам называе турму на Акрэсціна былая палітзняволеная па справе студэнтаў Анастасія Булыбенка, якая прайшла КДБ, Валадарку, жаночую калонію ў Гомлі, а потым па вызваленні зноў трапіла на Акрэсціна. 30 дней, ну, это ужасно. Порции там маленькие, их банально не хватает. То есть, если первое время я там не ела, то После вот добавления 15 суток я ела уже с добавкой, я ела много хлеба, я пыталась наесться, но мне вечно не хватало, и я все равно вышла очень худая, то есть не хватает там даже с хлебом ни калорий, ничего. Клопы, там ночью не выключают свет, то есть там, ну, это как пытка бессонницы получается. Ты спишь, но ты спишь со светом, и твой мозг вообще не понимает, что была ночь. Плюс в течение ночи два раза будят. То есть сбивают твои вот эти ритмы. Когда там жарко, то выключают кондиционер, когда холодно, его включают. В Окрестино я плакала много, да. Это было для меня шоком, но там я плакала вот почти. Да, я каждый день плакала. Я каждый день плакала, потому что это было как-то прям невыносимо. Невыносимо было представлять даже, что осталось там 10 суток. Ну, это просто очень сложно переносить. Но там каждый день это. Если бы был ад. Сначала я думала, что в принципе жизнь бесконечная в колонии могла бы сойти за ад. Но сейчас я понимаю, что вот жизнь в Окрестино, если ад есть, то если он такой, то я бы назвала это адом. У кастрычніку 2023 году абвешчаны міжнародны вышук шасці прадстаўнікоў сілавых структураў Беларусі на патрабаванне пракуратуры Польшчы. Сярод іх Яўген Чапецька, начальнік турмы на Акрэсціна, ягоны намеснік Глеб Дрыль. Выдадзены еўрапейскі ордэр на іх арышт. У санкцыйныя спісы за катаванне і стварэнне нечалавечых умоваў уключаныя іншыя супрацоўнікі вязніцы на Акрэсціна: Іван Сакалоўскі, Яўген Урублеўскі, Ігар Кенюх, Уладзімір Лапыр. Прадстаўнік Міжнароднага камітэту расследаванняў катаванняў Беларусі Сяргей Усцінаў рабіў расследаванне аб масавых катаваннях затрыманых у турме на Акрэсціна ў Менску 9-14 жніўня 2020 году. Сяргей Усцінаў працягвае дакументаваць і цяперашнія катаванні. У Міжнародны камітэт расследавання катавання ў Беларусі ўваходзяць беларускія, украінскія і міжнародныя арганізацыі. Эксперты Міжнароднага камітэту расследавання катавання ў Беларусі зрабілі высновы, што сілавікі рэжыму, амапаўцы, супрацоўнікі цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна, іншыя сілавікі, якія знаходзіліся на тэрыторыі ЦІП, учынялі злачынствы супраць чалавечнасці. В основу этого доклада положена информация из свидетельских показаний 101 потерпевшего. И тут фокус сделан на несколько локаций именно ЦИПа. Это первое, двор ЦИП, куда доставляли задержанных и где они содержались довольно продолжительное время. Далее прогулочные дворики ЦИП, где людей содержали в ужасных условиях, от 20 до 25 квадратных метров эти дворики, и людей содержали от 80 до 120 человек по несколько часов, а иногда и там по несколько суток содержали. И непосредственно коридоры и камеры центра изоляции правонарушителей. На любом этапе люди сталкивались с массовыми пытками, оскорблениями, унижениями, угрозами. Международный комитет по расследованию пыток в Беларуси непрерывно работает с августа 2020 года. Пра жахлівыя умовы на Акрэсціна ў канцы 2022 году расказвае былая палітзняволеная Валерыя Чарнаморцава. Пра Акрэсціна мяне вельмі ўразіла, конечно, что там сталага веку жанчын, двух вот жанчын 60 гадоў. Со мной одну везли в автозаке, везли, и пасля в стакане стояли там, нас утрох у гэты стакан засунули, и у меня там пачаўся нейкі прыступ. Пасля дзяўчата сказали, что гэта панічная атака. Прыступы гэтыя пачаліся, ад якіх я просто адрубалася. А вось гэтую жанчыну, которую со мной везли, у яе на наступны дзень, она сама ўрач з Бараўлянаў, за каментары яе затрымлівалі, і на наступны дзень пачаўся нейкі прыступ вельмі страшны, і мы цэлы дзень дамагаліся, каб яе завезлі ў шпіталь. Яны не хацелі везці ў шпіталь, таму что это трэба з ахову дасылаць, і наколькі мы зразумелі, што яе павезлі ў РАУС, адкуль яе забралі, каб пасля там уже вырашалі пытанне з аховай. А жанчыне было просто вельмі дрэнна. Да чаго трэба быць маральна падрыхтаванымі як патэнцыйным вязням Акрэсціна, так і іхным блізкім? Парада праваабаронцы «Вясны» Наталлі Цацункевіч. Відавочна, мае словы не можа пачуць затрыманы чалавек, але могуць пачуць родныя, таму буду звяртацца больш да іх. З боку родных вялікая задача максімальна забяспечыць нейкі побытавы камфорт, спрабаваць перадаць перадачу, калі гэта магчыма, калі патрэбна, медычную перадачу, знайсці тых, хто сядзіць разам з вашым родным, паспрабаваць праз іх нешта даведацца, перадаць інфармацыю ці перадаць перадачу, звязацца з адвакатам, зноў-такі пашукаць тых, хто сядзеў у адной камеры, знайсці родных іншых вязняў, скааперавацца. Часта выходзяць на сувязь тыя, хто раней сядзелі ў адных і тых жа камерах, даюць інфармацыю ці паведамляюць пра патрэбы. Трэба мець уключаным тэлефон, калі яго нумар ведае ваш родны, нават дамашні, бо на яго могуць тэлефанаваць, паколькі ён застаецца там у памяці чалавека. Усё залежыць ад сітуацыі, варта проста сесці, спакойна падумаць, як ваш родны з Акрэсціна мог бы з вамі звязацца, пра што. У свой час на Акрэсціна вельмі добра даходзілі тэлеграмы, варта спрабаваць і зараз іх туды дасылаць і проста глядзець у чатах, у суполках, што зараз працуе, як можна дагрукацца, пачытаць актуальную інфармацыю, ці прымаюць перадачы, калі і як выпускаюць, тады сустракаць чалавека. А самому вязню Акрэсціна? Паспрабаваць верыць, што гэта кароткі тэрмін і ён хутка скончыцца. Знайсці для сябе тыя апоры, якія ёсць зараз. Паглядзець на людзей навокал, з кім вы побач. Зараз палітычны пераслед ахоплівае вялікую колькасць добрых людзей. Гэта адукаваныя, прыемныя, сумленныя людзі, з імі ёсць пра што паразмаўляць. Гэта вельмі спрашчае сам час адміністрацыйнага арышта і дапамагае яго проста перажыць. Таксама вельмі важна сачыць за сваім станам здароўя, спрабаваць яго захаваць як мага даўжэй. Пасля затрымання у вязня ёсць некалькі варыянтаў вызвалення. Імавернасць невялікая апошнім часам. Адміністрацыйны арышт у турме на Акрэсціна ці ў адпаведных вязніцах у іншых гарадах Беларусі. Калі ж заведзеная крымінальная справа, то вязня чакае следчы ізалятар, дзе вязень можа чакаць суду ад некалькіх месяцаў да некалькіх гадоў. Пра трэці круг пекла, найбольш вядомыя следчыя ізалятары Валадарку і Амерыканку, у другой частцы падкасту Радыё Свабода «Архіпелаг БЕЛАГ». З вами была Ганна Соусь.